Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры і гэта Gender Gap, праграма, у якой мы абмяркоўваем апошнія навіны праз гендерную лінзу ці гендерную прызму, як каму заўгодна ў нашай студыі. Доктарка навука, гендерная даследчыца Ірына Сідорская. Прывітанне, Ірына. Прывітанне. Сябры, пакуль вы збіраецеся, нагадаю, што калі вы ў бяспецы, калі ласка, падпісвайцеся на YouTube-канал Еўрарадыё, калі ласка, ставце лайкі гэтаму відэа, можна ставіць і дызлайкі таксама. Чым больш лайкаў і дызлайкаў, тым больш гледачоў. Чым больш гледачоў, тым бліжэй перамены, дэмакратычныя перамены ў Беларусі. Ну, а пачнем. Мы, відаць, давайте апошні раз закранем палёт Марыны Васілеўскай у космас, але ў такім незвычайным ракурсе. Ірына мае што сказаць наконт рэакцыі беларускай фемінісцкай супольнасці на гэтую падзею. Ірына, ускладаліся нейкія надзеі на вось гэты палёт, тое, што ён нейкім чынам паўплывае, пашырыць правы жанчын. Усё ж такі ў пэўным сэнсе гэта роўнапраўе, да, калі вось ёсць касманаўты мужчыны і з'яўляюцца касманаўты жанчыны, да, то бок яшчэ адзін крок жанчын у прафесію, якая быццам бы лічыцца мужской, пераважна з'яўляецца мужской. Як на гэта глядзелі і што па выніку? Ну, наколькі я магу гаварыць ад імя ўсіх феміністак альбо большасці беларускіх феміністак, скажу, што ніякіх надзей і не ўскладалі, бо ўсё для нас зразумела, гэта чарговы выпадак, калі Лукашенко будзе маніпуляваць правамі жанчын, у чарговы раз будзе гаварыць пра тое, што ён як быццам жаночы прэзідэнт, што ён клапаціцца пра жанчын, а што жанчыны быццам яго падтрымліваюць. Тое, што гэта будзе вось чарговая маніпуляцыя, у нас не было ніякіх сумневаў, і, на жаль, менавіта так вось і адбылося. Мы ў чарговы раз пабачылі, што жанчыны – гэта інструмент для ўлады, і гэтыя жанчыны павінны быць паслухмянымі, павінны выконваць тое, што ўлада ад іх патрабуе, чаго жадае, ну і тады як бы ўлада будзе гладзіць па галоўцы і гаварыць, ну вось ты хорошая девачка. І вось мы гэта як бы ўсё і паглядзелі. На самой справе гэта маладая жанчына, якая да гэтага нікому не была вядомая, якая, ну, не навукоўца, не там касманаўтка, не ведаю, ну вось яна нікому не была вядома, яна працавала як бортправадніца ў Белавіа, а ўсё ж такі, ну, вялікая розніца паміж працаваць бортправадніцай і ляцець у якасці касманаўткі у космас. І між іншым мы ж і нават і не ведаем, а ці, ну, з задавальненнем згадзілася яна. Можа, як бы для яе таксама гэта быў, ну, зразумела, было нечакана. Для яе гэта таксама можа быць у нейкай ступені прымус, бо, ну, зразумела, калі б яна адмовілася бы, тады яе там кар'ера і ўсё іншае, конечно, ну, гэта бы як бы мела бы значэнне. То бок гэта выглядала так. Мы, мужчыны, вырашылі, што ты, Марына Васілеўская, паляціш у космас. Да, што вось будзе нейкая групка маладых жанчын, якія ніколі аб гэтым... Ну, то бок мы зладзілі такі атракцыён, паглядзелі на яго вот так вот, значыцца, пагаварылі. Ну, так і было, яна ж на самой справе, яна ж рызыкавала жыццём, гэта зразумела, яна рызыкавала здароўем, невядомы наступствы і гэтак далей. І яшчэ раз, гэта не той чалавек, які ўсё жыццё пра гэта марыў і да гэтага рыхтаваўся. Вось толькі таму, што яна, ну, маладая, у досыць добрай фізічнай форме, ну, вось яна як бы і падышла, і безумоўна, па сваім знешнім дадзеным. І вось таксама гэта ж, ну, нейкі атракцыён, вось каб так прама, так адкрыта, у тым ліку ў дзяржаўных медыа мы чыталі пра тое, што яна была выбрана менавіта праз свае знешнія дадзеныя. Но нават там вось нейкі, значыць, начальнік гэтага аэракасмічнага аддзелу ў Нацыянальнай акадэміі навук, ён жа так прама і гаварыў, што калі мы сустрэліся з Марынай, яна так добра выглядала, яна была ў прыгожай сукенцы на высокіх
абсцасах і з распушчанымі волосамі. І вось яна так эффектна выглядала. Это, конечно, важно ўсё для палёту ў космос, мы разумеем. Я вось думаю, што гэта, ну вось, я не ведаю, падручнік сексізма, аб'ектывацыі і гэтак далей. Вось калі, значыць, ну, чалавек, які прымае, у тым ліку, прымае рашэнне, гаворыць, што жанчына была выбрана менавіта праз свой знешні выгляд, а гаворка ідзе пра на самой справе, ну, палёт у космос, ну, гэта вось, ну, як бы на самой справе гэта увойдзе ўсе падручнікі. І вось такі класічны прыклад гэтай аб'ектывацыі, сексізму, калі вось хтосьці не ведае, што такое аб'ектывацыя, вось можа як бы заўсёды гэты выпадак мець на ўвазе. Ну і ў выніку яшчэ і піар для беларускіх уладаў. Безумоўна. Да? Бок вось тут мы разумеем, чаму было важна, каб першая беларуская касманаўтка выглядала эфектна, з распушчанымі валасамі на абцасах. Я яшчэ, можа, дабаўлю. Там же быў у гэтай камандзе, ну, быў жа адзіны мужчына і дзве жанчыны. Была ж другая, таксама касманаўтка, амерыканская, але вось калі мы бачым іх фатаграфіі, і амерыканская касманаўтка, і вось гэты беларуска-расійскі касманаўт, яны выглядаюць перш за ўсё як касманаўты. А калі мы глядзім на Марыну, нават у скафандры і нават у шлеме, ну, яна выглядае перш за ўсё як прыгожая дзяўчына, яна усміхаецца, яна вось, ну, вось не ў функцыі касманаўткі, не з місіі касманаўткі, а она вось яшчэ раз як прыгожая жанчына, якая, ну, не ведаю, там увасабляе сабой Беларусь альбо яшчэ штосьці. Ну, вось такая класічная аб'ектывацыя. Сябры, можна дзеліцца з намі сваімі меркаваннямі з гэтай тэмы, вось з тэмы палёта першай беларускай касманаўткі і з іншых тэм, звязаных з гендернымі пытаннямі. Самыя трапныя каментары мы, безумоўна, агучым, а на дасціпныя пытанні адкажам. Калі гэта не будзе нейкі тролінг з вашага боку, нават калі будзе тролінг, таксама адкажам, мы гэта ўмеем. А што вось сказаць пра тое, што скончылася, ў прынцыпе, гэтая гісторыя, ну, калі не ўлічыць мішуру з паездкамі там у Крэмль і гэтак далей, званнем Героя Беларусі. Ну, вось, всё ж такі. Зараз скажу, але пра Крэмль таксама ж не трэба забываць, гэта ж усё на расійскія грошы. Давайте пачнем з гэтага, што, ну, мы ж ведаем, дзе можа быць гэты бясплатны сыр, і гэта, напэўна, галоўнае, з чаго трэба пачынаць, а потым ужо праз вось гендерную лінзу альбо па-іншаму. Але глядзіце, з гэтымі героямі Беларусі на самой справе вось было усяго узнагароджана 14 беларусаў і беларусак гэтым званнем ганаровым, і, значыць, 12 мужчын і 2 жанчыны узнагароджаны. Вось Марына Васілеўская, а другая Дар'я Домрачева. І вось, ну, тут ёсць паміж німі, канешне, нейкая розніца, бо, безумоўна, Дар'я Домрачева ўсё ж такі сама, як бы, укладала ўсе гэтыя намаганні і сама перамагала вось на гэтых шматлікіх спаборніцтвах. Аднак тут ёсць, канешне, агульнае, бо обе гэтыя жанчыны былі ўзнагароджаны, ну, за свае фізічныя даныя, за свае фізічныя дадзеныя, перш за ўсё. А калі мы возьмем мужчын, які ўзнагароджаны, так, там былі, напрыклад, ну, той же Владимир Карват, альбо вось гэтыя лётчыкі, мне здаецца, з Баранавіцкага, да, якія вось адвялі свой, значыць, гэты самалёт, каб, значыць, да, не было ахвяр на зямлі, але з большасці гэта тыя, хто узначальваюць буйныя прадпрыемствы і ў тым ліку сельскагаспадарчыя прадпрыемствы. Мне вось там шмат прозвішчаў нават нічога не гавораць, я як бы іх і не ведала. Гэта значыць, што мужчыны атрымлівалі гэтую ўзнагароду перш за ўсё вось за сваю працу, і зусім не абавязкова вось такую яскравую, вельмі эфектыўную гэтак далей. Ну, напэўна, яны, можа, там добра працавалі вось на сваім напрамку, але вось яны ўзначальвалі гэтыя прадпрыемствы. А жанчыны, яны атрымліваюць гэта званне героя вось менавіта за фізічныя даныя, за тое, што вось яны зрабілі
штосьці тое, што ну можа дапамагло там нагадаць пра Беларусь у міжнародным аспекце. Вось як бы тое, што робяць беларускі ўнутры Беларусі для беларусаў і беларусак, яно як быццам бы ну вось і не мае ніякага значэння. А вось калі гэтыя беларускі становяцца робяць штосьці, што падвышае інфармаванне пра Беларусі на міжнародныя арэны, ну вось тады яны, значыць, атрымліваюць такую ўзнагароду. Таму тут таксама праз гендерную лінзу ёсць на што глядзець. Ну, то бок ізноў жа рэзюмую, у Беларусі 14 герояў і гераінь, з іх 12 герояў і 2 гераіні. То бок расклад гендерны ў грамадстве, ну, умоўна 50/50, да, з невялікімі там адсоткамі туды-сюды, а расклад герояў такі, што мужчын у 6 разоў болей, чым жанчын. Гэта... І ні адзін мужчына не атрымаў гэта званне за свае фізічныя дадзеныя. Ну, типа, выйграў конкурс прыгажосці, там, да, злётаў в космос. Спартсменаў таксама няма там сярод. Не, ну, сярод мужчын няма і 4-разовай алімпійскай чэмпіёнкі. Тут як бы в прынцыпе можна пэўным чынам гэта патлумачыць, але ну ўсё роўна нават колькасна, да, там якасна, калі ты кіруеш прадпрыемствам, Белазам, здаецца, да, там, ну... Не памятаю, там сярод такіх вось знаёмых імён, там, канешне, Філарэт, там мастак Савіцкі, але ўсе іншыя гэта вось кіраўнікі прадпрыемстваў і большасць сельскагаспадарчых прадпрыемстваў. Ну і героі-лётчыкі, як бы... Ладно, можна нават пакінуць все ж таки гэтую якаснае вымярэнне, да, але колькаснае тут відавочна кажа само за сябе. Так што феміністкі атрымліваецца лічаць, што Марына Васілеўская умоўна так, свядома стала інструментам, свядома, несвядома. Ну, наколькі яна жыве, я так разумею, у гэтай парадыгме. Глядзіце, вось нават як паказвалі яе, вось калі яе і праважаў Лукашенка, і калі ёй ужо, калі вось яе ўзнагароджвалі. Яна паводзіла сябе згодна з усімі гендернымі стэрэатыпамі. Вось калі, значыць, развітваліся з ёй, Лукашенка што гаварыў? Ён як бы яе супакойваў, гаварыў пра тое, што вось ты глядзі на камандзіра карабля, ён, значыць, цябе не даст у абіду, што, значыць, не бойся, усё будзе добра. Ну, вось граў ролю такога клапатлівага бацьку. А калі вось ее ўзнагароджвалі, ну, яна ж увесь час паказвала такую такую эмацыйную зрушанасць. Вось ёсць жа стэрэатып, што мужчыны рацыянальныя, жанчыны эмацыянальныя. І вось, ну, яна вяла дакладна у адпаведнасці з гэтымі стэрэатыпамі. Яна то посміхалася, то яна плакала, то вось, ну, вось паказвала гэтую такую крайнюю степень узрушанасці. Але, ну, мне здаецца, вось зараз мы ўжо там як бы ведаем пра яе адукацыю, гэтак далей, ну, як бы феміністкамі не нараджаюцца. Феміністкамі становяцца, калі атрымліваюць адпаведныя веды і калі рэфлексуюць і працуюць над сабой. Ну, можа, у Марыны не было такой магчымасці. Таму у нейкай ступені, ну нават яе шкада, бо яшчэ раз яна выкарыстана ўладай і, ну, вось улада яе выкарыстоўвае. Ну, і ў любом выпадку яна, уласна, сама не выкарыстала шанец, які ёй прадаставіўся так ці інакш дзеля таго, каб актуалізаваць праблемы жанчын у Беларусі. Безумоўна. Я ўжо не кажу пра жанчын палітзняволеных, ладно, да, то бок, калі ў цябе ёсць такая трыбуна, ты, ў прынцыпе, можаш як это, за ўсё хорошее паговорыць, не толькі за правы жанчын. Самы гендерны гвалт можна паговорыць, што трэба, значыць, закон аб вось прадухіленні гендернага гвалту, колькі ад яго церпяць жанчыны, дзеці і гэтак далей. Але ўсё гэта было ўсё ж таки таким дрэнна зрэжысіраваным, але прапагандысцкім спектаклем. Ну, на жаль. З іншага боку, Ірына пачала адказ на маё пытанне з таго, што, уласна, ніякіх надзеяў і не ўскладалася. Да. Ну, можа быць, гэта дасведчаныя людзі не ўскладалі надзею, а людзі папрасцей, можа быць, ускладалі. Ўсё ж такі назіралі з нейкай надзеяй за тым, што адбываецца. Але ўлады, канешне, якія вось скарысталі працягваць выкарыстоўваць беларусак, скарысталіся Марынай Васілеўскай як інструментам для ўласнага піару.
яны нанеслі па феміністках яшчэ адзін удар на гэтым тыдні. Марына Лянчэўская, дэпутатка, абвясціла, што беларускія жанчыны, я тут зацытую, ніколі не будуць феміністкамі ў сілу сваёй ментальнасці. Што ўвогуле можа значыць гэтая фраза? Жанчына ніколі не будзе феміністкай у сілу сваёй ментальнасці. Не ведаю. Жанчына не будзе ніколі змагацца за свае правы і за роўнасць з мужчынам. Вось Лянчэўская нам кажа, што беларуская жанчына па ментальнасці знаходзіцца на другім месцы пасля мужчыны, за яго спінай і ў яго цені. Я не ведаю нават як мужчына, як пагадзіцца з такім сцвярджэннем. Я таксама не ведаю, як гэта, як і можна такое заявіць. Канешне, перш за ўсё трэба у яе самой спытаць, што яна мела на ўвазе. Глядзіце, першая фраза, што яе была такая, а другая пасля коскі, але мы, беларускія жанчыны, вельмі эмансіпаваныя. І вось я думаю, так як можна не быць феміністкай і ні ў якім разе не быць феміністкай, але быць эмансіпаванай. Вось што яна тады мае на ўвазе, калі гаворыць пра феміністак? Вось яна ўсё ж такі дэпутатка, яна ўзначальвае, значыць, камісію, но як быццам бы яна адукаваны чалавек, у яе як дзве вышэйшых адукацыі. Ну, ты паглядзі тады ў слоўніку, ты паглядзі нават у Вікіпедыі, што такое фемінізм, і потым ты як бы будзеш гаварыць. Але я тут бачу тое, што вось гэта слова, так, яно ўспрымаецца як незразумелае часткай беларускага грамадства. І на самой справе я вось зараз задумалася, калі спытаць беларускіх жанчын, ці яны феміністкі, ну я не ўпэўнена, які адказ мы атрымаем. Але калі мы спытаем беларускіх жанчын, а хочаце ли вы свободно атрымліваць адукацыю, а хочаце ли вы свободно выбіраць месца працы, а хочаце ли вы, значыць, мець такой самы заробак, які маюць мужчыны, ці хочаце вы свободно пабірацца шлюбам і свободно развадзіцца, ці хочаце вы мець рэпрадуктыўныя правы і ў тым ліку права на кантрацэпцыю і права на аборт. Ну, канешне, безумоўна, значная большасць скажа, што, канешне, мы гэтага хацім, но гэта і значыць быць феміністкамі. Але вось, можа, само гэтае слово ўлада ўсё робіць для таго, каб яно было, ну, з нейкім такім негатыўным адценнем, людзі яго не разумеюць, ну, як нейкае пудзіла для людзей. То бок, ну, мне адразу прыйшло ў галаву гэтая славутая пытанка ў нейкім расійскім горадзе пра тое, там хадзіў хлопец і пытаўся ў мужчын, як яны ставяцца да гетерасексуалу, і мужчыны вот просто на ўзроўні свядомасці, да, чуючы нейкае падазронае слово, казалі, не, да гетерасексуалов мы адмоўна ставімся, не трэба нам вот этого, вот, да, не адносімся, вот, і все такое, да, то бок атрымліваецца, што, ну, у пэўным сэнсе мы мусім канстатаваць, што працуе гэтая прапаганда, калі доўга паўтараць фемінізм зло, з фемінізмам там звязанае все плохое, вы не феміністкі ні ў якім разе, там не лезьце куды не трэба і гэтак далей, і гэтак далей. А з іншага боку, а колькі, напрыклад, незалежных журналістаў, якія таксама гавораць, а вось гэтыя феміністкі сказалі тое, а вось гэтыя феміністкі тое неправільна зрабілі. Ну да, так, гэта зрабілася нейкім таксама, на жаль, да, не тое, што ругательным словом, але... Вось блізка да гэтага. Глядзіце, сама ж як бы гэтая дэпутатка, яна як быццам же прыклад феміністкі. Яна ж вось дэпутатка нацыянальнага, значыць, сходу. Яна мае 2 адукацыі, яна, значыць, гаворыць ад імя жанчын, прымае рашэнні, гэтак далей. Ну, яна вядзе сябе у чымсьці як феміністка, але яна гаворыць, не, я не феміністка, іншыя беларускія жанчыны таксама не феміністкі, і ніколі мы такімі не будзем. І яшчэ вось вельмі цікава ў яе, значыць, гаворкі, яна ж пра што гаворыць, што беларускія жанчыны, яны шмат працуюць, а потым яны павінны забраць, значыць, дзяцей з садка, са школы і гэтак далей. І вось дзяржава ім гэтаму дапамагае. Без дзяржавы яны б ніколі гэтага не зрабілі.
зрабілі і вось зараз там яшчэ больш будзе дапамагаць, але там ні разу у яе, значыць, у гэтым інтэрв'ю не ўзгадваліся мужчыны, бацькі гэтых самых дзяцей. І вось такое складаецца ўражанне, як быццам жанчыны завялі сябе дзяцей самі, без усякага як бы удзелу мужчын, ніякіх мужчын як бы акрамя Александра Рыгоровича, як вось гэтага жаночага прэзідэнта, не існуе, і мужчыны як бы выкраслены з гэтай карціны свету. І вось незразумела, а чым яны займаюцца? А яны увесь дзень там ляжаць на канапе, альбо яны настолькі працуюць, бо яны павінны працаваць, каб пракарміць сям'ю, значыць, яны павінны працаваць увесь дзень, плюс павінна працаваць жанчына, але ёй яшчэ трэба забраць дзяцей. Так што тады мы у такой дзяржаве жывем, дзе вось такі ўзровень жыцця, што вось, значыць, бацькі павінны столькі працаваць, каб вось нейкі такі мінімум. Гэта дзяржаўная прапаганда, вось калі на яе так паглядзець, там супярэчнасць на супярэчнасці, і здаецца, вось яны не заўсёды разумеюць, што яны самі кажуць. Я вось зачапіўся яшчэ у вашым адказе, у вашай рэпліцы. А вось давайте, можа, тэарэтычны крыху блок прыадчынім. Якая розніца паміж эмансіпаванай жанчынай і феміністкай? Мне здаецца, што гэта абсалютна незразумела большасці гледачоў. Я вось чыста на інтуітыўным узроўні адчуваю. Гэта суадносіцца як розныя стадыі аднаго і таго ж працэса, ці гэта нейкія дзве паралельныя існасці, вось у якіх яны ўзаемасувязях фам-эмансіпе і феміністка. Вось як яны звязаныя паміж сабой? Я думаю, што у навуцы гэта адно значэнне, а тое, што мела на ўвазе Марына Лянчэўская, гэта можа быць зусім іншае. Эмансіпаваная жанчына – гэта сучасная жанчына, якая жыве ў адпаведнасці з сучаснымі трэндамі, нормамі. Вось калі штосьці, напрыклад, для жанчын незвыклае, то эмансіпіраваная жанчына гаворыць, а я буду гэта дело рабіць, я буду гэтым займацца, я буду ў гэтым удзельнічаць. Тут ёсць, канешне, як бы агульная паміж феміністкамі і эмансіпіраванымі жанчынамі, але яшчэ раз, вось што мае менавіта дэпутатка на ўвазе, калі яна пра гэта гаворыць, гэта трэба ў яе спытаць. Вось я пра што і гавару, вось якая дзяржаўная прапаганда. С аднаго пункту дэпутатка хоча гаварыць тое, што ад яе чакаюць, а з іншага боку яна ж разумее, што рэальнасць зусім іншая. У рэальнасці ўсё наадварот. І вось яна як бы пытаецца зрабіць так, каб былі нейкія суадносіны паміж яе словамі і рэчаіснасцю, і тады вось у яе з'яўляюцца гэтыя канструкцыі, што мы не феміністкі, але мы эмансіпаваныя. Але гэта, як бы нонсенс. Мы сучасныя жанчыны, але не феміністкі. Так, мы працуем, мы атрымліваем адукацыю, дзяржава можа на нас палажыцца, мы, значыць, усё робім, але мы не феміністкі. Гэта, канешне, я не ведаю, спроба уседзець на двух крэслах адначасова. Так пра гэта і гаворка, што як бы яе нават асабісты жаночы досвед гаворыць, што па-іншаму як бы ў жыцці. Але ёй трэба быць правільнай беларускай жанчынай у двукосці, з пункту гледжання ўлады. Ёй трэба як бы праводзіць усе гэтыя наратывы, прапаганды. Вось як бы так і ўтвараюцца гэтыя супярэчнасці. Давайте далей. У прынцыпе, з парламента мы сыходзім недалёка. Далей у нас на парадку дня беларускае ноу-хау, значыцца, вот у нашым рэгіёне ўсходняй Еўропы, а менавіта краіны, такія як Беларусь, Расія, яны, іх улады аседлалі барацьбу з нейкім рухам ЛГБТ, і кожны по-рознаму гэта змагаецца. Мне гэта, дарэчы, нагадвае змаганне са словом фемінізм. Давайте вось будзем доўга паўтараць, што ЛГБТ гэта дрэнна, што гомасексуалам там не месца там, і там, што кожнае з'яўленне на публіцы ці там у кіно
ці на сцэне ў спектаклі гэта прапаганда ЛГБТ, быццам бы гомасексуаламі не нараджаюцца, а становяцца, да, пад уплывам нейкіх фактараў. Тое самае, уласна, не тое самае, але нешта падобнае адбываецца з фемінізмам. Але вось кожны па-свойму. У Расіі прызнаюць экстрэмісцкім рух ЛГБТ, быццам бы ёсць. Вот мне, як это сіянісцкі ўрад, нейкі таемны, да, значыцца, нейкія сілы, якія вот там вот кіруюць. І вот ёсць быццам бы нейкі скаардынаваны рух ЛГБТ, вот, які можна прызнаць экстрэмісцкім і ў адпаведнасці з гэтым законам пераследаваць, усіх, каго захочацца, фактычна, да. У Беларусі пайшлі іншым шляхам і у азначэнне прапаганды унеслі тое, што гомасексуальныя адносіны, бісексуальныя адносіны, лесбійскія адносіны, гэта цяпер усё таксама порна. Мы нават на Еўрарадыё складалі спіс фільмаў вельмі прызнаных, уганараваных міжнароднымі прэміямі, і ў тым ліку, якія ішлі ў беларускіх кінатэатрах у больш траваядныя часы, калі не трэба было вось так вось, ведаеце, рабіць з нечага ворага адмыслова, да, і вот паказальна з ім змагацца паспяхова, да. Вось, і гэтыя фільмы ішлі ў беларускіх кінатэатрах, а цяпер не пойдуць, бо вот ёсць там такія сцэны, якія па новым заканадаўстве з'яўляюцца парнаграфіяй. Чаму так? Вось у чым сэнс? Гэта нейкі такі чарговы піяр, ці рэальна гэта зроблена, вось, на вашу думку, дзеля таго, каб адкрытых гомасексуалаў, лесбіянак, да, сажаць за парнаграфію? Саджаць можа не, але я думаю, ўсё гэта зроблена, і вы, мне здаецца, таксама гэта прагаварылі. Гэта пошук чарговых ворагаў у грамадстве, і гэта замест таго, каб займацца рэальнымі праблемамі і знаходзіць рэальныя, як бы, прычыны там нейкіх праблемаў, вось прыдумляць ворагаў, якія перашкаджаюць вось эфектыўна працаваць беларускай уладзе. Гэта так, вось гэта пошукі ведзьмаў, гэта вось пошукі ворагаў, і ў тым ліку гэта разбурэнне вось сацыяльных сувязей, даверу паміж беларусамі і беларускамі ўнутры краіны. Усё гэта робіцца для таго, каб вось людзі былі менш давяралі адзін аднаму, былі менш звязаныя, менш, як бы, у іх было нейкіх калектыўных дзеянняў, а каб вось усе сталі ізалізаваныя, бо, значыць, вось тут ворагі, вось тут, значыць, гомасексуалы, тут феміністкі, тут child-free, тут тыя, хто хаця... тыя, хто хочуць змяніць пол, і так, так паглядзіш, так... адні ворагі вакол, як, значыць, цябе. Калі у цябе нету змагароў сярод тваіх знаёмых, так вось будуць гэтыя людзі. І гэта ўсё робіцца, каб вось парушыць гэтыя сувязі паміж людзьмі, каб людзі сталі ізаліраваныя, каб імі было больш лёгка маніпуляваць, і каб людзі тады давяралі больш уладзе. Бо людзі хочуць давяраць. Калі яны не могуць давяраць адзін аднаму, не могуць давяраць нейкім грамадскім інстытутам, тады яны вымушаны давяраць дзяржаве, дзяржаўным інстытутам, і як бы гэта на руку дзяржаве, канешне. І вось мы бачым, што ўлады выкарыстоўваюць такія пытанні дзеля гэтага, у якіх няма ў грамадстве нейкага кансэнсуса, да? Ёсць нават, можа быць, нейкія фобіі, пячорныя. Трыгеры нейкія. Да, то бок рэальна, можа быць, нехта з беларусаў, ладно, нават, я думаю, такіх можа нават набрацца даволі шмат, яны вераць, што можна паглядзець у кіно, як цалуюцца двое мужчын, і пад уплывам гэтага, значыцца, стаць гомасексуалам. Ці там вось дзеці, да, вот стануць... такі, універсальны такі гомасексуаламі. У мяне вялікія пытанні да такіх людзей. Як бы чаго вы баіцеся? Вы настолькі... Вы нешта пра сябе вы здагадваецеся, да, але не можаце гэта прыняць, да, і вось баіцеся, што нешта, што вы пабачыце, ці вашы дзеці пабачыць, яно вось стане штуршком да нечага, што вам здаецца дрэнным.
да? альбо небяспечным. Небяспечным, окей. Ну вось все гэтыя вось азаронкі, да, якія трубяць пра тое, што нельга прапагандаваць ЛГБТ. Так вы, спадар азаронак, баіцеся, што гэта на вас паўздзейнічае, да? Ну, я так думаю, на вас, на вашага суседа па лесвічнай пляцоўцы, на там вашага калегу на працы, на вашага там аднадумца нейкага, да, што вот гэта паўздзейнічае. Так а што ж вы такія неўпэўненыя у сябе і слабенькія людзі, калі гэта так проста? Пабачыў у кіно, і вот трэба забараняць вось на такім узроўні, да? Калі б гэта так працавала, далей развіваю сваю думку, то за гэтыя гады, пакуль гэта не было забаронена, ну, відаць, усе б уже сталі да, там, гомасексуаламі і лесбіянкамі. Калі вось так вось можна прапагандануць, да, і вот яно, значыцца, спрацуе. І вось гэта трэба забараніць. То бок, ну, я, канешне, з нейкай усмешкай гэта ўсё абмяркую, ну, таму што гэта рэальна смешна, на мою думку, да? Вось, але яны-то вельмі сур'ёзна, відаць, вераць. Ну, я разумею, пра што вы гаворыце. Я думаю, тут вось што. Мы хочам быць суб'ектамі, хочам быць актарамі. І мы як бы, ну, і з'яўляемся такімі людзьмі. Мы гатовыя браць адказнасць за сябе на сябе. А, ну, у тым ліку прыхільнікі, шчырыя прыхільнікі Лукашэнкі, яны ж не хочуць быць суб'ектамі. Яны ж пра гэта і гавораць, што яны хочуць выконваць волю бацькі, што вось як добра, што ёсць Лукашенко, які ўсё ведае, які ведае, як трэба там паводзіць сябе ў той ці іншай сітуацыі, і нам усім трэба, значыць, рабіць тое, што ён гаворыць. Гэтыя людзі на самой справе не бачаць сябе, ну, вось за такімі, ну, зусім простымі рэчамі яны не бачаць сябе як суб'ектаў. І можа яны на самой справе думаюць, што вось усё, што яны пачуюць, можа у іх там няма крытычнага мыслення. І вось усё тое, што яны пачуюць альбо ўбачаць, ну вось значыць гэта яны на іх аўтаматычна адаб'ецца, і яны будуць гэта рабіць. Ну, мне здаецца, это нейкі карга-культ, я не ведаю. Гэта нешта такое з уяўленняў про 18 стагоддзя недзе, да, калі людзі, ну, реально нашмат горш ведалі, што адбываецца ў галавах, як вот гэта все працуе. Ну, так, але Савецкі Саюз жа таксама быў на гэтым пабудаваны, што вось ёсць толькі калектыўная воля, ёсць правадыры, а ўсе павінны рабіць тое, што там камуністычная партыя. Гэта ж, мы ж над гэтым не працавалі вось гэтыя гады. Як бы улада Лукашенко ніколі гэта не ставіла пад сумнеў, не было гэтай дэсаветызацыі, дэкамунізацыі, гэтак далей. І вось гэта з людзьмі засталося ж. Ну і на самой справе шмат хто думае, што лягчэй як бы выконваць загады, чым думаць сваёй галавой і несці адказнасць самому за свае як бы ўчынкі. Тут я не магу не ўбачыць паралель з тым, пра што мы ўжо распавядалі, вось калі дэпутатка Лінчэўская кажа, што беларускія жанчыны не феміністкі, то бок для іх, ну, мае яна на ўвазе хутчэй за ўсё уласцівая вось гэтая роля быць у падчыненні, быць на другіх ролях. Но дакладна так же вось лукашэнкаўская ўлада, яна кажа беларусам, не трэба вам лезці вось у гэтыя сферы, так не ў адказнасці за сябе, вырашэння, свабоды. Спартоўцам, напрыклад, вы што, разбіраецеся ў палітыцы? Да, чаго вы там палезлі падпісваць нейкае пісьмо? Вы бегаеце, прыгаеце, плаваеце, тренируйцеся. А мы пра палітыку, мы разбярэмся без вас. Менавіта пра гэта. І беларускаму грамадству таксама. І пра гэта мы разбярэмся. Як грошы выдатковаць. Вы яшчэ малады, вы наогул нічога не разумееце, калі там да студэнтаў хтосьці прыходзіць. Ну да, і хто ў палаце прадстаўнікоў будзе сядзець, мы без вас вырашаем, і гэтак далей, да. То бок, у прынцыпе, гэта не нейкае адзінкавае праяўленне. Гэта так працуе на ўсіх узроўнях улада, і вось выпадак Лінчэўскай і яе цытаты пра фемінізм, гэта проста такая, ну, можа быць, адна з самых абсурдных, адна з самых, ну,
парадаксальных і слабых тэзаў, але тэза адна з шматлікіх. Безумоўна. І вось у гэтай іерархіі. І яшчэ ў яе ёсць які як бы моцныя бакі, мне здаецца, таму што гэта як быццам не пра палітыку. Глядзіце, вось мы зараз калі пра феміністак, пра ЛГБТ, гэта мы быццам не пра палітыку, мы як быццам бы пра жыццё. І калі там звычайны чалавек можа сказаць, ну там я не ведаю, каго там у нацыянальны сход выбіраць, ладно, гэта вы ўжо самі рабіце, то гэта як бы, ну, датычыць кожнага чалавека. Там амаль ва ўсіх ёсць дзеці, як бы людзі хвалююцца, што будзе з іх дзецьмі. І тут вельмі як бы проста людзей вось за гэтыя кружкі злавіць, за гэтыя трыгеры і гаварыць, а дзяржава лепей ведае. Там у тым ліку, з кім у вас павінны быць інтымныя адносіны, з кім вы там можаце быць у адным ложку, што вам трэба глядзець, чытаць і гэтак далей. Ну, напрыканцы давайте крыху закранем палітыку, хаця я не ведаю, калі шчыра ўжо гэта гендерная лінза, я не ведаю, ці ёсць нагода паглядзець вось праз яе. Сённяшняя навіна гэта тое, што стала вядома, што з Анджэем Пачобутам, палітзняволеным журналістам, дазволілі сустрэчу, але не там некаму з яго сваякоў, не некаму з польскіх дыпламатаў, а жанчыне, старшыні Саюза палякаў, я, дарэчы, з ліквідаванага Саюза палякаў, хутчэй за ўсё, ужо Анжэліцы Борыс. Ну вот, я думаю, чаму да Пачобута пусцілі жанчыну? А пасля Анжэліка Борыс трапіла на сустрэчу з Анджэем Дудам, прэзідэнтам Польшчы, і там распавяла, што нейкі час таму яна сустракалася з Анджэем Пачобутам. Ёсць тут нейкі гендерны аспект ці няма? Вось чаму менавіта жанчыне дазволілі з ім сустрэцца? Ну, я думаю, што тут могуць быць розныя аспекты, але гендерны я таксама бачу. Я думаю, што тут ідзе вось гульня на гэтых гендерных стэрэатыпах, адносна чаго як бы мужчына не можа выглядаць слабым перад жанчынай. І як бы яму не было цяжка, ён будзе паказваць, што мне на самой справе так бы не вельмі цяжка, і вось я трымаюся. Бо калі гэта быў бы, ну, нейкі мужчына, я думаю, што тады б спадар Пачобут альбо любы іншы мужчына, ён бы гаварыў больш свабодна, ён бы больш свабодна, ну, выказваўся, як на самой справе з ім абыходзяцца. А вось калі, значыць, ён будзе перад жанчынай, што ён як быццам бы вось вымушаны трымаць твар, бо вось гэтыя стэрэатыпы, што мужчыны заўсёды моцныя, што мужчыны там не скардзяцца, што яны могуць вытрымаць як бы ўсё, ну вось як бы вось гэта, мне здаецца, уплывае на любога мужчыну, нават на прафемініста, які як бы добра ведае пра гэтыя стэрэатыпы. Але гэта ёсць. Я думаю, што яшчэ можа быць такі ракурс. Складана сказаць, які месседж папрасілі Анжэліку Борыс перадаць Анджэю Пачобуту. І вядома, што гэта чалавек, дарэчы, яму сёння споўнілася 51 год, да? Чалавек такі прынцыповы, незломны, ён лічыць сябе такім чалавекам, які працягвае справу сваіх продкаў, якія змагаліся з царызмам, змагаліся з савецкай уладай, і сёння вось ён на іх месцы чарговы раз перад тварам таталітарызма. Да? І вось менавіта жанчыну маглі папрасіць сказаць, ну, слухай. І ў тым ліку, да, вось другое, ну, давай... да, штосьці, чтоб ён зрабіў. Да, альбо штосьці перастаў рабіць. Да, то бок месседж, ну, напиши ты это, вось Анжэліка Борыс выйшла ж неяк, да? Ну, давай ты там пойдзеш крыху на кампрамісікі, да, выйдзеш і далей будзеш змагацца з таталітарызмам. Мне здаецца, што з гледзяща ўладаў гэта такая свядомая гульня на тых стэрэатыпах, пра якія вы толькі што казалі. Маніпуляцыя, што вось адмовіць жанчыне, як быццам цяжэй, чым складаней. Вось жанчына просіць, ну зрабі ты ўжо, што яна цябе просіць. Ну, да. Можа быць і так. Мы бачылі гэта і раней, калі улады, напрыклад, прымушалі сваякоў байцоў палка Каліновскага запісваць відэа, і там таксама матулі прасілі, ну слухай, ну што ты, мы цябе чакаем тут, вяртайся, да, ну і, канешне, калі чалавек чуе ад матулі такое, у яго, ну, я думаю, я спадзяюся, гэтыя людзі будуць адказваць за свае вось гэтыя ўчынкі. Складана застацца абыякавым.
Ну што ж, на гэтым, я думаю, мы скончым. Тут я ізноў бачу паралель з тым, пра што мы казалі. Вы крыху раней сказалі, што, магчыма, у нас з'явіцца калі-небудзь магчымасць запытацца ў дэпутаткі Лінчэўскай, з чым звязана. Што яна мела на ўвазе, калі казала, што жанчыны не феміністкі, да? То бок, у прынцыпе, запытацца у шмат у каго будуць падставы пра тое, што, чаму і як, з якімі мэтамі, у тым ліку з выкарыстаннем якіх стэрэатыпаў гендерных яны рабілі. Ну, апошнія 4 гады, а ў шырокім сэнсе апошнія 30 гадоў, бо, канешне, у гэтым годзе ўлада, і мы ўжо бачым, дарэчы, як гэта яны рыхтуюць. Я бачу ўжо, як у стужках агенцтваў розных дзяржаўных з'яўляюцца архіўныя кадры з Лукашэнкам там 94-96 году, часоў яго супрацьстаяння з парламентам, які тады яшчэ быў самастойным, рыхтуюцца да вось гэтага 30-годдзя, адзначаць 30-годдзе. Ну і ў тым ліку, да, вось пацвярджаюць, што гэта быццам бы жаночы прэзідэнт. І таксама вось я ўжо тады скажу так больш можа рашуча, вось спачатку у Лукашенка выкарыстоўваў свайго маленькага сына, які там заўсёды з ім хадзіў, там надаваў яму больш чалавечае аблічча і гэтак далей. Ну і ўсе, значыць, гэты дасягненні гэтага хлопчыка, гэта ж і дасягненні бацькі, значыць, вось бацька такі добры. Потым Коля падрос, ужо там не хоча альбо не можа выконваць гэтыя функцыі. Потым з'явіўся гэты белы шпіц Умка, які ўзяў на сябе большую частку тых функцый. Ну, зараз вось як бы ўжо ёсць у тым ліку беларуская касманаўтка Марына Васілеўская, якая выпаўняе тую самую функцыю, на жаль, які вось і белы шпіц Умка. Але жанчына побач з Лукашэнкам такая вот пастаянная, як апора, да, ну, як Джилл Байден для Джо Байдена, да, як любая першая леді США, там, Великабританії, дзе загодна. Яна так і не з'явілася. Вось, я пра тое самае, што жаночы прэзідэнт, ну што, ён тады жанаты на ўсіх жанчынах Беларусі, на ўсіх правільных жанчынах Беларусі тады атрымліваецца, бо сапраўднай адзінай жонкі ў яго няма. Лукашенко жанаты на ўсіх жанчынах Беларусі. Ўсё ж такі мы на 40-х хвіліне стрыма зрабілі загаловак, які можа яго прадаваць каму заўгодна. Але ладно, я жартую, канешне. Я думаю, што наша думка гледачам і слухачам засталася абсалютна зразумелай. Ну і на гэтым мы сённяшні выпуск Gender Gap скончым. Пабачымся з вами 30 красавіка у аўторак, як звычайна. Спадзяюся, у нашай студыі будзе Ірына Сідорская і будзем абмяркоўваць тое, што адбывалася праз гендерную лінзу. Дзякуй, вялікі Ірына Валодзіміраўна. Дзякуй. Да пабачэння.